Ідзе рэалізацыя праектаў, звязаных з вытворчасцю. Напрыклад, у Чачэрскім раёне асвоілі праект па перапрацоўцы шын у гумовыя вырабы, які ўжо паспеў паказаць першыя вынікі. А ў сферы медыцыны адна з буйных ініцыятыў апошняга часу будаўніцтва новага хірургічнага комплексу, які будзе спецыялізавацца на лячэнні не толькі пацярпелага насельніцтва, але і людзей, якія жывуць на чыстых тэрыторыях. Там жа рыхтуецца і памяшканне для ўсталёўкі дыягнастычнага абсталявання. Сапраўдным падарункам для жыхароў Хонік і Брагіна стане новы басейн. Аб'ект маюць намер увесці ў эксплуатацыю бліжэйшай восенню. До канца года плануюць завяршыць рэканструкцыю ратушы ў Чачэрску. Таксама ў рамках праграмы штогод будуецца для маладых спецыялістаў каля 70 кватэр. Такім чынам для моладзі ствараецца добры падмурак для сацыяльнага росту і развіцця. Сёмая дзяржпраграма будзе рэалізована ў 2026-30 годах.